Вітаю, беларусы, мяне клічуць Макс Морысон. На календары ў нас 2 лютага, і мы пачынаем наш вечаровы стрым. Працягваем наш марафон у падтрымку беларускіх ваяроў, якія абараняюць Украіну ад расійскіх захопнікаў. Таксама са мной на сувязі зараз сябра партыі «Народная грамада», паплечніца Мікалая Статкевіча Вераніка Мішчанка. Добры вечар, спадарня Вераніка. Добрый вечер, Макс. Вельмі добрый вечар, сябры. Вельмі рада зноў з вами сустрэцца. У нас сёння такая даволі цікавая тэма под назвай «Тварыны Беларусі», таму што шмат цікавостак адбылося, калі Лукашэнка патрапіў у Зімбабве. Спачатку мы расказвалі пра тое вось ва ўчорашнім стрыме на канале Веранікі, вы можете паглядзець яго. Таксама далучайцеся, подписывайтеся на канал Веранікі Мішчанка. Вось там мы рассказывалі, як Лукашэнка падарваў гэтаму, як ён там, прэзідэнт Зімбабве ці якая ў яго там пасада, ён падараваў яму трактар, а адпаведна Лукашэнку падаравалі чучала льва. Вось, а зараз мы даведаліся уже сёння пра тое, што, ну і учора увечары, здаецца, пачалі прыходзіць звесткі пра тое, што падаравалі яму яшчэ і, ну, то бок не падаравалі, а праважалі вось Лукашэнку, каб ён ужо ляцеў, з нейкай казой. Вось, і цікава, на што гэта яны, можна сказать так, намекалі? Якое адчуванне ў цябе, Вераніка? Я не знаю, с козой это или с козлом, потому что сегодня весь интернет переполнен мемами, где говорят, что один козел остался в Зимбабве, другой улетел в Беларусь. Поэтому не знаю, но, Невядома, хто з іх хто. Да, наверно, всё-таки это такая павага. Это вот уровень нужно понять Лукашенки после 20-го года, да, когда его там встречают, провожают с козлами, потому что, ну, я не знаю, намекают это или это действительно. Здесь просто масса эмоций, и хочется смеяться в наше тяжелое время, потому что, ну, молодцы. Или это троллинг такой, но я говорю, больше всего мне в этом во всём нравится, что эту фотографию с гордостью выставляет «Пул Первого». То есть как гордость. Посмотрите, вот достижение на международной арене Лукашенко. Вот его с козлом провожают. Зараз я знайду гэты фотаздымак, дзесьці ў мяне тут быў. Вось так. Трэба трошачкі пачакаць, і мы паглядзім на гэтыя цікавосткі. Вось. Вось што адбываецца, глядзіце. Ось якія почасці проста аддаюць гэтаму чалавеку, каб вось, я не ведаю, не, можна проста шмат жартаваць наконт гэтага. Ды ўвогуле вось тут проста цікава не толькі тое, як над ім здзекваюцца ў нейкім сэнсе такія міравыя палітыкі. Тут цікава яшчэ разглядзець гэтую гісторыю трошкі з іншага боку, а менавіта з таго, што ён ж туды прыляцеў не адзін, ён прыляцеў з Колем і з Абельскай, то бок з маці Нікалая. І самае што цікавае, вось вы ведаеце, колькі ўвогуле абыходзяцца вось такія пералёты? Калі не ведаеце, то можаце паглядзець расследаванне ад Беларускага расследавацельскага цэнтру. Вось там яны дакладна распавядаюць, што адбываецца ў Беларусі і чаму увогуле вось трэба казаць пра гэта. Ну, трэба апублічваць гэтую інфармацыю. Таму што гэта ўсё за кошты беларусаў. Ці калі гэта не за кошты беларусаў, то тады гэта за грошы тых, хто спансуе менавіта гэты крывавы рэжым Лукашэнкі. Вось. Але сама вось гэта гісторыя, ну, як мы глядзім на Ну да, у фотаздымку, это меня я смотрю на этого козла, и почему-то у меня строчки из «Кошкиного дома» звучат: «Что ты, дурень, перестань есть хозяйскую герань». Как раз для человека, который вырос среди растений и животных. Круг замкнулся на как рос, а сейчас уже на склоне лет, на старости жизни, вот он возвращается к своему же окружению, к растениям и животным. А можа, гэта такое вось зноўку перагляд той басні пра тараканішча, дзе вось ёсць у нас вусаты таракан, вусаты прусак, якога ўжо нават і козы ці козлы не баяцца. Мабыць, і так. Но все-таки 12:30, вот я говорю, молодцы, лучший троллинг — это 12:30. Да, кстати, достойный ресурс он себе сделал. Но если учесть, сколько туда опять-таки вбухивается денег белорусов, и что руководит им одна из тех, кто участвовал в убийстве Романа Бондаренко, то здесь как бы уже, конечно, смеяться так не хочется. Нужно помнить, что все-таки все вот эти, какие бы они ни были смешные, козлы, там, тараканы, но они все, по большому счету, убийцы, они все преступники с большим-большим уголовным хвостом уголовных дел. Так и есть, так и есть, на жаль, так и есть. Кстати, вот как раз я сказала про уголовные дела и вспомнила про одну еще новость, которую я сегодня видела на гомельском портале «Флагшток», о том, что Гомельский следственный комитет вдруг выставил госзакупку на 300 мешков для хранения документов, которые они собираются куда-то вывозить. Возможно, вот эта поездка Лукашенко, встреча с козлом или проводы с козлом и закупка для мешков для документов, которые они собираются уничтожать, перевозить или прятать, они как-то связаны. Все-таки люди, наверное, что-то знают больше, чем мы, и к чему-то уже готовятся, понимают, что здесь реально уже пахнет жареным, потому что раз опять Россия готовится к наступлению, а Украина все-таки готовится к отпору, раз Запад начал давать Украине оружие, и скоро оно туда пойдет полной мерой. Сейчас еще обсуждаются и поставки самолетов, а мы помним про аэродромы, на которых сейчас находятся российские самолеты, из которых летели ракеты в Беларусь. Мы знаем, что в Гомеле собираются те же дроны-шахеды из иранских деталей. Поэтому все возможно к тому, что они ожидают, что скоро очень будет горячо и запахнет жареным. Ну, мы ж можам узгадаць яшчэ і падзеі 20-го года, калі у дзень менавіта выбараў 9 жніўня, як некалькі, ну, гэта просто была інфармацыя, што на некаторых участках там же выбегалі літаральна там праз, ну, там вылезалі праз вокны на нейкай лесвіцы, цягнулі з сабой нейкія дакументы, і вось гэта таксама можа з'яўляцца гэтым працягам. Тым больш мы памятаем, што я не памятаю, колькі прайшло часу з таго моманту, як нам, памятаеш, у 20-м годзе казалі, што ўсё, знішчаны ўсе бюлетэні, што мы больш не даведаемся, хто сапраўды перамог, таму што Ермошына тады ўвогуле казала, што, ну, мы ж не хранім іх так шмат чамусьці. Цікава. Раней усё было добра, а тут нібы бах, і ўсё. Я вспоминаю еще один случай или распоряжение, это можно, в принципе, посмотреть. Это было, сейчас скажу, наверное, 2 июня. 1 или 2 июня, но вроде бы все-таки 2. Мы последний раз тогда встречались с Сергеем Спаришем, и как раз было паседжанне, как этот он правильно назывался тогда. В общем, Лукашенко дал распоряжение председателю КГБ, забыла, кто тогда был председателем КГБ, чтобы уничтожались все документы. И я очень хорошо помню, как мы ехали в метро, и вот как раз читали эту новость, что должны быть уничтожены документы все. Поэтому они тоже тогда готовились. Ну и вот сейчас и интересно зайти, я просто сейчас вспомнила, И посмотреть эту новость, и что же там тогда было такое за распоряжение. Но, насколько мы знаем, и даже из последующих действий, что рукописи не горят, документы не горят, а многие для того, чтобы сделать себе какую-то подушку безопасности, вместо уничтожения этих документов они их скопировали и где-то спрятали. Поэтому я тоже думаю, что нас очень много интересного в скорости ждет. Так, у нас здесь. На той момант старшынём КДБ быў, калі гэта было да 3 верасня 20-го года, то Вакульчык. Ён з 12 -го году якраз быў на гэтай. Просто весной был кто-то другой, он тогда поменялся, но уже, кажется, это так было давно, что очень многое уже из памяти сместилось. Сегодня, кстати, еще одна важная дата для белорусов особенно. Сегодня день рождения Костуся Калиновского. В день сурка, 2 февраля, день рождения Костуся Калиновского. Так как наш стрим все-таки присвящен белорусским веерам, а самый известный белорусских формирование белорусов – это полк Костуся Калиновского, мы віншуем полк Кастуся Каліноўскага, всех каліноўцаў, якія там знаходзяцца, з днём нараджэння. Как правильно называется имя, которого они носят? Ну, у сэнсе? Ну, в сэнсе, если бы человек, который. Это не патрон полка, а правильно сказать, ну, скажем так, наверное, это даже знамя полка какое-то. Хай будзе просто нацыянальны герой Беларусі. Ну вось, мне здаецца, так было больш правильно. Я хочу пожелать и калиновцам, всем белорусам, чтобы дело Костуся Калиновского наконец-то было завершено, завершилось победой, чтобы мы наконец-то смогли освободить Беларусь и от Путина, и от Лукашенко, и наконец-то строить свое независимое демократическое государство. Сапраўды так. Хай над намі не будзе ніколі маскалёў, і тады мы зажывем шчасліва. Ну, вы ж памятаеце, а не чужой улады. Добра, не будзем на гэтую тэму так жартаваць. Там ж мы ж ведаем, што ў Беларусі вось санкцыі дзейнічаюць, і не толькі ў Беларусі, яшчэ і ў Расеі санкцыі дзейнічаюць, і дзейнічаюць даволі ну, з аднаго боку добра, з іншага боку недастаткова добра, але ёсць вось такая навіна пра тое, што ёсць забарона на пастаўкі біозаквасак з Еўропы, і гэта можа лішыць Расію сметаны. Вось такая тэма, что зависимость здесь тотальна. Мне гэта нагадвае тэму, памятаеш, яшчэ калі гэта было, вось на пачатку, напрыканцы лютага, калі толькі адбылося вось гэта паўнавартаснае ўварванне, расійская агрэсія, там раптам нешта пачалі знікаць у сакавіку, у пачатку сакавіка пачалі знікаць паперы, не выстачала папер, не было белых папер менавіта. То бок ты дакументы раздрукоўваць табе даводзілася чым? Ну, нечым, ці нейкіх чарнавікоў трэба было больш пакідаць, ці, напрыклад, трэба было шукаць нейкую іншую тэму. Вось у Беларусі нават там на шпалерах пачалі друкаваць. Гэта было даволі тоже такое дзіўнае дзейства, але, як мы бачым, вось гэта залежнасць ад Еўропы, яна даволі высокая, і тая краіна, якая казала пра тое, што нібыта мы тут будзем самае першае, мы там все рабілі, дык не, апынулася, што не. Тое ж самае і ў савецкія часы, у перыяд савецкай акупацыі таксама, калі казалі, што менавіта Сталін там правёў індустрыялізацыю і што ўсё у нас цяпер ёсць, там электрыфікацыю мы там праводзілі дагэтуль, там пры Леніне, там Сталін уже індустрыялізацыю зрабіў і падняў усё гэта нашу прамысловасць, дык таксама не. Апынулася, што гэта ўсё на грошы амерыканцаў было зроблена. То бок амерыканцы, калі ў іх был перыяд Вялікай дэпрэсіі, яны менавіта у СССР шукалі свае кантакты, і Савецкі Саюз у гэтым сэнсе ён, амерыканцы атрымалі грошы, а Савецкі Саюз атрымаў у нейкім сэнсе частку тэхналогій. І так было шмат. А потым яны казалі, што не, гэта зрабілі мы, і вось так перапісвалі гісторыю. Ну, если вспомнить, то и автомат Калашникова вдруг оказался не совсем Калашникова. И большинство вооружений, которые были вывезены, в том числе из Германии, захвачены. Поэтому, ну, здесь вообще новость, конечно, она про Россию, но мы знаем, что Россия и Беларусь, в принципе, то же самое. То есть Беларусь тоже не производит сама закваски, Беларусь тоже их закупала. И технологии очень сильно связаны. Но вместе с тем мы вспоминаем, что Путин, Лукашенко очень сильно, и даже, вот, ну, буквально куда ни полезь, вот если про властные там, хотела сказать, телеграм-каналы, но пресса, там, газеты, телевидение, как они одной рукой хвалятся, что спасибо санкциям, мы стали такие импорта, прям замещение развернули, прям так хорошо мы с колен поднялись. А с другой стороны, они почему-то нас за это проклинают, за санкции, переживают за простой народ, который страдает от санкций, и рассказывают, какие мы твари. И, по-моему, там какая-то же статья за санкции, там, до 10 лет, по-моему, да, за то, что нанесение ущерба стране. И я еще в прошлом году, даже уже это получается в позапрошлом году, когда на митинге говорила, что вы все-таки разберитесь, или мы вам помогаем эту экономику восстанавливать тем, что требуем санкций и поднять ее наконец-то с колен, или мы ее разрушаем, или мы помогаем простому народу, или мы наоборот его чего-то лишаем. Ну, это как вот, наверное, с этим, с возвращением на родину, да, когда они одной рукой рассказывают, что давайте приезжайте, вам же там так плохо, вы же такие бедные, такие несчастные, а сейчас тут вот вас встретят прямо с хлебом, солью, как в раю. А с другой стороной там швед говорит: нет, вы сначала все отсидите, отдадите все свое имущество, дети там пойдут в детдом или куда-то, а потом уже дальше мы разберемся, чтобы не путали турпоездку с эмиграцией. Вот это, Ну, наверное, одна из самых новостей таких. І яна просто педаліруецца вось апошні месяц даволі гучна з боку праўладных тэлеграм-каналаў і ўвогуле ад праўладных прапагандыстаў. Таму што да, ну, журналістамі іх назваць складана. Таму што зразумела, што нешта недобрае адбываецца ўсё ж такі ў Беларусі, калі яны пачалі вось такім чынам беларусаў заклікаць да таго, што те, хто, я просто на хвіліначку нагадаю, што тыя, хто з'ехалі з Беларусі з-за палітычнага пераследу, з-за крымінальнага пераследу, які, ну, на палітычных падставах, якія зрабілі і зладзілі прарэжымныя людзі, ну, у сэнсе там сілавікі іх і так далей. Вось, і тут момант, што яны ўжо кажуць: давайте вяртайцеся, што вам нічога не пагражае, ўсё будзе добра. А потым, ну, сапраўды швед кажа, што не, добра нічога не будзе, усе адсядзяць. Тое ж самае кажа і Лукашенко. Але наратывы прапаганды яны, я просто праглядзеў вось, я расказваў, мы тут перад стрымам размаўлялі з Веранікай, я распавядаў про тое, што глядзеў неяк там па, здаецца, БТ, зайшоў на іх YouTube канал, паглядзеў там апошні, вось якраз быў адзін з апошніх відэа, гэта менавіта пра тое, што вось вяртайцеся на радзіму, мабыць, вы у сваіх там Еўропах не будзеце людзьмі першага сорта, вось будуць лічыць нейкім другім сортам, і ўвогуле гэта, мабыць, вашых дзяцей будуць лічыць там, ну, прымаць усе як за сваіх, а вы там будзеце чужыя і гэтак далей. Вось такі наратыў, што нібы лепш ужо ў Беларусі, вось са ўсёй гэтай стабільнасцю, чым там, дзе вам будзе цяжка. Я вам скажу так: тут не настолькі у гэтым сэнсе цяжка, як вось жыць у гэтай няволі, у зняволенні ў Беларусі. Ну, то бок вось тыя людзі, якія павярнуцца на радзіму, яны ж відавочна пайдуць у турму, то бок пайдуць за краты, апынуцца ў зняволенні. І навошта тады гэта рабіць? Ну, то бок сэнс які, калі тут ты можаш спакойна займацца, нехта адкрывае свой бізнес, нехта пачынае працаваць там на мясцовых прадпрыемствах, нехта там у сферы гандлю ці паслуг, і гэта нармальна. То бок тут ты атрымліваеш заробак значна больш вышэйшы, чым у Беларусі. А не, там прапаганда распавядае пра тое, што у нас всё добра, у нас всё добра, только прыязджайце, прыязджайце, даражэнькія, а мы ўжо тут вас пасадзім. Не, гэта так не спрацуе. Мы не дзеля гэтага змагаліся, каб вось так проста здацца. Мне понравился этот нарратив насчет людей второго сорта. Это тоже показывает очень хорошо мышление пропагандистов, потому что я никогда не забуду, когда мы были кандидатами протеста и вот пришли в ЦИК для того, чтобы получить удостоверение уже кандидата в президенты, и когда у нас завязался спор с Ермошиной. И она тогда сказала, что между ними и нами идет классовая борьба. Вдумайтесь. Классовая борьба, в то время как наше общество уже там несколько там десятков лет, ну, уже 100 лет, да, оно считается не классовым. Какой может быть класс? Класс чиновников, класс силовиков, класс прикорытников и класс простых людей. То есть они нас уже давным-давно там поделили на вот эти классы и решили, что мы люди второго сорта. Но я хочу сказать для всех, кто живет, всех, кто уехал в Америку, уехали в Европу, для Европы, для Штатов вот все эти вещи, они вообще просто непонятны, потому что здесь, наверно, самое главное — это соблюдение прав человека. И не дай бог, если там тебя каким-то образом там кто-то, какой-то чиновник, где-то даже проговорится случайно о твоем возрасте, потому что это эйджизм, о цвете кожи, о национальной или расовой принадлежности, то этот чиновник буквально в течение следующего дня, он просто вылетит с работы. И здесь это настолько важно, настолько, ну, просто невозможно. Здесь нету людей второго сорта. Здесь, если кто был в Польше и видел, как себя ведут бомжи, как они там живут, то, понимаете, очень многим, особенно нашим людям, которые живут в деревнях, они могут даже им позавидовать. Что касается отношений между людьми, я имею в виду обычными жителями, то в Вильнюсе здесь вообще это мультиязычный город, в котором вот напротив у меня через дорогу польская школа, туда через несколько дворов гимназия Франциска Скорины, в которую ходит моя внучка, здесь через дорогу рядышком литовская школа, есть русские школы, есть даже еврейская школа, и никто никогда на тебя не посмотрит косо, если ты начинаешь говорить, причем я говорю про чиновников даже. Вот сегодня там я делала декларацию, ходила в Сенунью, и мы объясняемся, потому что девушка молодая, на трех языках: английском, литовском, русском. Никаких проблем в этом вообще не возникает. Что такое люди второго сорта? Ни в поликлинике, нигде. Ты, наоборот, ты чувствуешь к себе поддержку, когда они понимают, что ты приехал в таком возрасте из-за вот этих репрессий всех. Второе, здесь очень много работы, а если нету работы, то ты идешь на биржу и занятости, и тебе платят пособие по безработице, и биржа тебе действительно помогает устроиться. Они договариваются с работодателями. И больше еще, что хочу вам сказать, что если вдруг, ну, вот вы становитесь на биржу, да, вот, например, у меня возраст 55 лет, это там, как сказать, категория уже риска. когда тебе старше 55 лет, то биржа оплачивает работодателю 75%, не биржа, государство оплачивает работодателям 75% зарплаты твоей, если ты там молодой, для молодежи, то есть для всех людей, которые в каком-то риске, ну вот для беженцев, когда мы идем, только пока у нас идет эта интеграция, для того, чтобы работодатель взял тебя на работу, а дальше ты уже адаптируешься, уже интегрируешься, и работы здесь столько, и в принципе об этом говорить не нужно, наверное, потому что, ну если бы здесь было так плохо, а в Беларуси было бы так хорошо, то, наверное, бы литовцы бы ездили работать в Беларусь или поляки. Но я что-то не знаю ни одного случая, когда из Европы ездили работать в Беларусь или в Россию, а не наоборот. Почему-то мы, белорусы, вот сплошные дальнобойщики, это белорусы, там, строители, да, то есть здесь же очень много людей, которые именно не политических, а по экономическим причинам вынуждены уехать. Когда-то они ездили в Россию, тогда еще, когда Россия была на подъеме. Сейчас они все здесь. Это Польша, Литва, ну, в основном Польша, Литва, кто-то там, кто знает языки, он туда уже более вглубь на запад. Поэтому, когда вот эти рассказы про то, какие мы здесь бедные, какие мы здесь люди второго сорта, и вспоминая, что делается в Беларуси, и где люди не знают, как им, за что им жить, а потом еще, если ты теряешь работу, ты оказываешься тунеядцем, и вместо помощи на тебя еще вешают там коммуналку в 3 раза больше, вызывают тебя на какие-то комиссии в райисполкоме, то здесь вот как очень хороший показатель того, что такое первый сорт, второй и третий, что такое действительно вот эта вот классовая борьба между чиновниками и белорусами. Ну, гледзячы ўвогуле на прапагандыстаў накшталт Шпакоўскага ці Азаронка, я б сказаў, што ствараецца ўражанне, што гэта клас карэкцыі. Вось таму неяк так. Але я, ну, нічога увогуле такога дрэннага не бачу ў гэтым сэнсе, і я зараз не прапагандыстаў, а пра клас карэкцыі. Вось што датычна да Беларусі, і мне вось падабаецца гэты каментар, які нам даслалі: «Жыве Беларусь, жыве вечна». Гэта файна. Ёсць у нас вось, калі працягваць гэтую тэму наконт прапагандыстаў і таго трэшу, які адбываецца зараз у Беларусі, вось давайте паглядзім на такі невялічкі ролик пра тое, хто ж такая увогуле беларуская жонка. Вось. Жонка. Вось давайте паглядзім на гэта. Только в ЗАГС веди одну белорусскую жену. Белорусская жена своим принципам верна. А вам цікава, што гэта будуць за прынцыпы? Ну вось зараз і даведаецесь. Давайте паглядзім. Она рубит, сеет, пашет. Она рубит, сеет, пашет. Гэта просто для тых, хто, ну, тут субтытраў не маю, таму мы не ведаем дакладна. Я ўпершыню калі пачуў гэта, я зусім іншыя словы там мне показались. И не жалуется даже. И не жалуется даже. То бок беларуская жена, давайте яшчэ раз паўтарым словы гэтай песні: беларуская жена, она рубит, как там, она принципом верна, она рубит, сеет, пашет и не жалуется даже. Гэта, мне здаецца, такі ідэальны, просто ідэальны беларус ці беларуска, якая знаходзіцца у краіне пры панаванні рэжыму Лукашэнкі. Давайте далей. И красиво загляденье. Разумеется, и красиво загляденье. И готовит объедение. И готовит объедение. Давайте далее. Белорусская жена. Так. Лучше всех других она. Все, белорусская жена лучше всех других она. Вось так и скончваецца гэтая песня. А знаешь, кого мне это напомнило? Кого? Светлану Тихановскую. А, то бок. Хочаш сказаць, што гэта прапагандысты стварылі песню пра Ціханоўскую, нібыта такі Ну, в принципе, жарт? Да. Ну, я не знаю. Ну, пусть не сеет. Ну, у меня там другая рифма возникла. И ОМОНовцев там что-то башит. Пашет. Не, у мяне адчуванне такое, што гэта зроблена, як гэта правильно сказаць, ну вось паказваюць, наколькі павінна быць беларуская жонка просто без прынцыповай, яна не павінна мець сваіх, ну просто у іх прынцыпы гэта, яны ж пра гэта кажуць, што яна павінна ўсё рабіць і нічога не казаць. Ну, то бок гэта нейкае рабства. Фактычна гэта сексісцкая песня, а увогуле гэта вось такі рабскі наратыў. То бок калі ты ў Беларусі, то ты павінен быць рабом, таму што інакш, ну, ты, значыць, нейкі чалавек вось другога сорту. А табе так не здаецца? Когда Лукашенко встретился с журналисткой «Свободы», и она ему сказала, что вот она вечером с мужем, они там берут пиво, сидят вместе, выпивают, смотрят там телевизор, и он все понять не мог. Так зачем с мужем? Это вообще для него нонсенс какой-то. Как это с мужем? Зачем, говорит, со своим самоваром домой? Вы лучше, говорит, ты с подругами пойди. Зачем тебе это надо? Ну, эта вот песня, кстати, очень хорошо как раз тоже отражает отношение Лукашенко к женщинам и к тем вещам, которые все время вбиваются в головы белорусам. Ну, он поет хоть про жену, но, в принципе, это мечта же, чтобы все белорусы такие были. А сели, вы и ничего не возмущались. Так а ты ўзгадай вось, калі паказваюць Лукашэнку там, я не ведаю, на уборачнай кампаніі там ці яшчэ дзе-небудзь, ён жа заўсёды з нейкімі дзяўчатамі, і вось гэтыя дзяўчаты, мне здаецца, вось пра іх і гэта песня і спяваецца. Таму што тут вось літаральна ўсё можна і пабачыць, што усе тыя, як Лукашенко кажа, дзяўчонкі, вось. Я их назвала в 19-м году, когда они убирали арбузы, арбузные феи. Ну, можна і так іх называць, гэта даволі цікава. Просто сам факт, што вось яго асяроддзе гэта тыя людзі, якія проста пакладзіста, яны вось робяць усё, што ён ім накажа, і нават і пытанняў не задаюць. Вось мне просто цікава. Рабы са знакам якасці ці жонкі? Ну, белорусы, русские со знаком якости у Лукашенки. Поэтому вот и такие же женщины со знаком качества. Ну, до русских мы еще дойдем. Да. Ну, кстати, песня про мужчин. Можа быць. Тут увогуле, я б сказаў, песня пра беларусаў. Самае цікавае, што вось усе гэтыя песні прапагандысцкія ствараюць адны і тыя ж самыя людзі, якія ўжо гадамі атрымліваюць свае грошы, можна сказаць, за кошт простых беларусаў, якія сплачваюць вось усё, можна сказаць, фінансуюць вось гэты трэш, які мы зараз толькі што пабачылі. Гэта другім словам просто нельга назваць. Я не ведаю. Давайте што, будзем перахадзіць да іншых матэрыялаў, якія ў нас прыгатаваны. Просто Ну, у нас сегодня комментарии неактивны, хотя смотрю, что смотрит 23 человека, но почему-то люди сегодня не комментят, как-то их не цепляет юморной формат. Я б сказаў, што, мабыць, сёння ў нас просто на стрыме прысутнічаюць тыя людзі, якія не могуць пісаць каментары. Такое тоже можа быць. І тады ўсё становіцца зразумела. Тады мы разумеем, што калі ў вас няма магчымасці ці вы баіцеся просто, вы знаходзіцеся ў Беларусі, нават нас з Беларусі глядзіце, то мы нічога не будзем казаць. Мы разумеем, што добра. Дзякуй, што вы з намі. Гэта самае галоўнае. Да, вот хочу сказать хорошую новость. Я хотела как раз нагадать, что у нас продолжается сбор, чтобы передавали в том числе и другим, что вот идет такой сбор на нашем марафоне. Вчера вечером мне написали из Канады один из старых друзей, из тех людей, которые поддерживал нас, не только меня, но моих товарищей, когда еще я была тогда на Окрестина, я вышла, и вот с тех пор мы очень хорошо общаемся, подружились, это из Канады, из Эдмонтона, что он передал как раз наши реквизиты женщине, которая занимается фандрайзингом, которая активно помогает Украине. И я вчера сбросила реквизиты Хелен, и они хотят в том числе сделать свой взнос, и сказали, что эту информацию с нашего стрима они там еще будут разным людям передавать. Поэтому все-таки потихоньку надо связаться с Хелен, узнать, сколько там денег, потому что, ну, вот уже несколько дней мы не связываемся, я понимаю, там тяжелая ситуация, без света, и там проблемы личного характера еще, ну, и бытового, скорее, можно сказать, поэтому свяжемся в конце, наверное, я думаю, в воскресенье, подведем итоги недели, сколько там было за неделю собрано денег. Узнаем тогда у Хелен. Может быть, она обещала, кстати, записать нам видео, но, ну, проблемы, да, говорит, появляется свет, и тут начинается тревога, приходится бежать уже в бомбоубежище. Поэтому обещала записать нам видео, рассказать тоже интересное что-нибудь. Так что ждем, и спасибо всем, кто помогает, кто донатит, кто там ссылку на видео поставлю. О, да, кстати, извиняюсь, я во вчерашнем видео не поставила ссылки. Сильно была занята сегодня. Обязательно еще раз помечу себе, чтобы поставить все ссылки. Ну, а я тады распавяду, што тут у каментарах нам напісалі, што вось-вось гэта пацвердзілі той момант, што мы распавядалі зараз, што тыя людзі, хто глядзяць нас з Беларусі, яны не хочуць ніякім чынам пакідаць, можна сказаць, такія лічбавыя следы, каб іх ніхто не знайшоў, і гэта правільна, мы гэта цалкам падтрымліваем. Вось таксама вы бачыце зараз, вось просто калі трошки працягнуць тэму, якую зараз пачала Вераніка наконт данатаў, то вы бачыце, вось я сяжу зараз вось у такой цішотцы, гэта так вось Freedom for Мікалай Статкевич. У Веранікі такі плакат зараз за ёй знаходзіцца. Вось таксама Вераніка распавядала, што калі вы данаціце больш за 10 еўра, напрыклад, 15 еўра, то тады 10 будзе уходзіць на тое, каб зрабіць прынт на наступнай цішотцы, а ўжо 5 будзе ахвяравацца да фонду падтрымкі Хелен Мінскай дзеля таго, каб дапамагчы беларускім добраахвотнікам. А калі мы будзем працягваць наш стрым вось такой навіной, што у Расіі нешта палае, у іх нават і прапагандысцкія рэсурсы ўжо пачынаюць нешта дзіўнае казаць. Вось мы бачым РБК, гэта абсалютна пракрамлёўскі рэсурс. Бачым, што напісана вось гэта «Военная операция на Украине», тым больш што гэта расійская агрэсія. І вось Матвіенко кажа о том, што яны гатовы да перагавораў з Украінай і нават без якіх умоваў. Цікава, условия ім тут бачыце, не трэба ўжо. А што здарылася? А што трапілася? Ось, здаецца, год прайшоў, амаль год прайшоў з пачатку гэтай вашай так званай спецаперацыі. І што? Кіеў за 3 дні вы не захапілі, і гэта файна. І цяпер што? Ну, ты знаешь, эта новость, она может быть двоякой, потому что это может быть и потому, что, с одной стороны, ну, мы видим в ней Один нарратив, но это может быть еще нарратив, который для россиян, потому что я сегодня смотрела отрывок из видео Соловьева, где его там опять несет со страшной силой, он кричит, что срочников уже нужно на фронт отправлять, что нужно сделать армию там 3 миллиона и так далее. То есть они могут сказать тоже россиянам: вот смотрите, мы готовы, мы уже украинцам мы говорим, давайте на переговор, мы вам уже условий никаких, а они такие вот сволочи и твари, все равно вот воюют, нападают там на нашу Белгородскую, Курскую область, там же уже вовсю идет расселение, и люди оттуда уезжают из приграничных районов Белгородской, Курской, какая там еще, Орловская, по-моему, или Орловская не граничит, не помню, какая там еще область. То есть здесь может быть еще такой двойной нарратив, и, скорее всего, который рассчитан именно на россиян, что показать, что какие все-таки эти укробандеровцы кровожадные. Це жах. Но тое, што расіяне ўвогуле не разумеюць, што ў іх у краіне адбываецца, гэта таксама, можна сказаць, такі ўплыў прапаганды, які ствараўся ў іх можа, шматгоддзямі. Але ўсё ж такі, ну, ёсць жа там адэкватныя людзі. Ну, цікава проста, колькі гэтых адэкватных людзей засталося менавіта ў Расіі зараз, хто ніякім чынам не выказваецца, але працягвае там нейкім чынам ўсё ж такі працаваць на гэты рэжым і гэтак далей. Ну, проста калі ўжо прайшло 11 месяцаў, здаецца, ну вось літаральна год з пачатку вось гэтай паўнавартаснай расійскай агрэсіі, і тыя людзі, якія не падтрымліваюць гэтую вайну, не падтрымліваюць Пуціна, не падтрымліваюць ягоны рэжым, здаецца, яны б знайшлі ўжо у сабе нейкую моц ці грошы дзеля таго, каб з'ехаць з гэтай краіны. Бо, ну, ўсё ж такі, калі вы не падтрымліваеце, так вы можете з'ехаць і займацца ўжо сваім уладкаваннем сябе і свайго жыцця у іншай краіне, якая не з'яўляецца агрэсарам, і гэта будзе значна лепш. Але, ну, вось я не ведаю проста, што рухае такімі людзьмі. Ну, ты же знаешь, что и выехать из России сейчас не так просто. Во-первых, и многие, большинство стран закрыли въезд для россиян. Вот я, насколько помню, по последней сводке на Делфи читала, что, по-моему, 900 россиян не пропустили вот только за месяц в Литву через границу. Поэтому те, у кого были деньги, возможность, кто более молодые, более предприимчивые, кто с хорошим образованием и не побоялся уехать, они смогли уехать. Но по разным причинам очень же много и в Беларуси тех людей, которые не поддерживают, но не могут уехать. Там у кого-то, я даже беру своих товарищей, у кого-то старые родители. Вот у нашего друга, который умер от онкологии, мы не знали, честно сказать, пока он уже его не госпитализировали в отделение, тогда только узнали, что у него онкология, он скрывал до последнего. При этом он смотрел мать старенькую, у кого-то еще какие-то вещи держит. Это, по большому счету, это огромное горе. Но я хочу сказать, что я во многих чатах российских присутствую, я смотрю много российских видео оппозиционных, и меня удивляет, что огромное количество, просто огромное количество действительно адекватных людей, которые не поддерживают войну, не поддерживают СВО, которые очень, у них нету никаких там имперских амбиций, то есть с этими людьми приятно общаться, хочу сказать. Иногда даже бывает приятнее, чем со своими белорусами. Но поэтому, не знаю, это вообще мы, конечно, очутились, вот, начиная с где-то там с 19-го года, с 20-го, вот в этом котле огромного человеческого горя, которое никто не предполагал, и сейчас мы все в нем варимся, а если учесть еще, как сплетены судьбы белорусов, украинцев и русских, когда вот этот Советский Союз были, все семьи там, то есть очень много семей, вот как у меня, например, когда у нас сплетены тоже, там у меня мать русская, У меня отцы моих дочерей двоих, они украинцы, то есть у нас куча родни в Украине, у нас много родни в России, в Беларуси. Это все переплетено, и когда-то мы ездили все друг к другу в гости, ну, когда-то еще там в 2020 году, да, и вот сейчас мы оказались по этим разным сторонам, и что делать, как даже у нашего Валентина, вот я знаю, у него племянница, она живет в Питере, она выходила на антивоенные акции, украинка тоже, муж у нее русский. Ну, это, конечно, трагедия вот наших трех народов. И страшно и сложно это все. Я вижу, что у нас тут привет из Эстонии. Так, нашы вітанні ідуць у Эстонію якраз вось. Там пишут, что добро и мудрость победит. Абавязкова, абавязкова, гэта ўсё пераможа. І тут момант просто, што датычна вось я просто трошки зараз пачуў, ну, мне так падалося, што вось пра тры гэтыя народы, што нібы вось гэта, ну, я б тут складана казаць пра тое, ці можна гэтыя словы прыцягнуць да вось гэтага наратыва пра братэрскія народы, таму што просто трэба зноўку, калі мы будзем павяртацца да гісторыі вось народаў расійскага, беларускага, украінскага, то тут трэба в першую чэргу не забываць пра тое, што ўсё ж такі Савецкі Саюз гэта быў акупацыйны рэжым. То бок гэта быў перыяд савецкай акупацыі, калі прымушалі менавіта вось гэтыя народы далучацца да гэтага Савецкага Саюзу. То бок гэта не просто там добраахвотна людзі захацелі стварыць такі саюз. Не, гэта быў менавіта прымус. І таму Да, мы помним это, как разогнали Раду БНР, и что потом поехали и заставили примусово сделать Белорусскую ССР. Все это, конечно, помнится, и все мы это знаем и помним. И я говорю, нужно делать все, чтобы не получилось Советского Союза 3, потому что сейчас у Лукашенко Советский Союз 2, мне кажется, да, даже россияне говорят, когда попадают в Беларусь, что в России близко того нету, насколько Советский Союз сохранился в Беларуси. Вот они как будто туда попадают. Даже эти пионеры, они удивляются, что у нас до сих пор есть пионеры в Беларуси. БРСМ тот же. Поэтому, да. Я просто промолчу, бо у меня до сих пор недзе дагэтуль здаецца, у бацькоў застаўся мой гэты піянерскі гальштук. Гэта трэш, таму што, ну, вось мне у нейкім сэнсе, ну, просто вось разглядаем гэты момант. 2004 год. 2004 год, так, мне на той момант было 9 гадоў, і мяне у 9 гадоў у 2004 годзе, гэта калі ўжо 13 гадоў як не стала Савецкага Саюзу, і мяне прымаюць у піянеры, прычым прымаюць прымусова. Ну, то бок гэта таксама, гэта не было, что нам просто сказали: «Ну, глядзіце, вы можете далучацца ці можете не далучацца». Не, там просто сказали: «Прынясіце грошы на гэтыя гальштукі, вам іх потым выдадуць, і ў гэтых чырвоных гальштуках вы прыйдзеце, і мы вас будзем вось нібыта пасвяшчаць». У мяне быў чырвоны, у мяне быў менавіта чырвоны, а ўжо пасля яны пачалі дадаваць вось гэтую яшчэ і зялёную стужку, і атрымалася, што ён такі чырвона-зялёны, «Закат над болотом» лукашэнкаўскі. То бок гэта ўжо піянеры не Савецкага Саюзу, гэта піянеры асабіста Лукашэнкі. Ну, он же сказал: «Рожайте детей побольше, двое вам, а третий мой». Ну вось, мабыць, ён на гэтай падставе і забірае зараз дзяцей у апазіцыйных актывістаў. Дело в том, что детей начали забирать гораздо раньше, просто многие люди, они, не сталкиваясь с этим, не знали этого. Самый этот страшный закон 328, по которому подростков. Молодых людей массово загоняли в тюрьмы под тем, что они наркоманы или наркоторговцы, для того чтобы была бесплатная рабочая сила. И хорошо, если это только бесплатная рабочая сила, потому что вот здесь я знаю, что у Ольги Карач есть расследование, и вот здесь я, когда приехала, тоже узнала очень много о том, что вовсю шла торговля донорскими органами. И понятно, что донорские органы нужны молодые. И понятно, откуда, ну, их откуда-то нужно было брать. Говорили, что через Медининкай ежедневно шли микроавтобусы специальные, которые туда дальше. И я разговаривала с мужчиной, брат которого работал таким водителем, и у него 2 раза в неделю была командировка, он возил донорские органы и в Германию, и во Францию. И я тоже думаю, что нас ждет еще очень-очень много печальных открытий. Поэтому вот его... Лукашенко, он всегда проговаривается, да, вот он сказал, как бы там вот двое ваших, третий мой, а потом оказывается, что... Вот он сказал, что там один домитинговался или как-то там доагитировался, что милиционера ударил и его посадили за день до того, как Тихановского задержали. То есть Лукашенко нужно слушать, он очень много про свои преступления рассказывает сам, если его внимательно слушать и слышать, что он говорит. Ой, как-то мы начали весело, а к концу... А напрыканцы ўжо просто такія тэмы больш сур'ёзныя пайшлі і Ну, это всегда, да, вот как-то у нас в конце поднимаются такие большие серьезные темы. Гэта ведаеш, як сядзіш ужо там некалькі гадзін там, я не ведаю, пасля нейкай імпрэзы, ты такі ўжо там на кухні засталося толькі там пару чалавек, які ўжо нейкія філасофскія размовы вядуць. Вось гэта таксама, мне здаецца, такое, але мы тут усе знаходзімся ў цвярозым розуме, таму тут нам пашанціла і вам, нашым гледачам, таксама у гэтым сэнсе. Вось наконт, дарэчы, вось гэтай гісторыі пра 328, я памятаю, яшчэ ў 17-м годзе вельмі актыўная кампанія, як гэта, Мацері 328, яны таксама вялі. Я просто памятаю, калі антытунеядскія мітынгі былі, яны таксама далучаліся да гэтага. А яшчэ іх было, здаецца, шмат у 20-м годзе якраз, тогда таксама яны выходзілі і казалі так. Вось, таму што, ну, сапраўды гэта трагедыя, і вось тут можна параіць праглядзець фільм Паўла Спірына, я не памятаю, як ён называўся, здаецца, у яго на канале просто быў фільм ці «Отец», там неяк так, вось менавіта пра гэту гісторыю, пра наркотыкі, што дзецям іх, вось дзяцей саджаюць, прысуджаюць ім там велізарныя сроки, велізарныя тэрміны, а потым апынулася так, што увогуле гэтых дзяцей, ну, там такая даволі сур'ёзная схема просто наконт гэтага. І вось зараз мы просто можам падысці да такой тэмы, что там літаральна у панядзелак была навіна пра тое, што беларускія вязні шыюць вайсковую форму для расейцаў. Пра гэта праваабаронцам распавёў адзін са зняволеных, і на швейцы нічога не плацяць, ну, гэта вядомая гісторыя ў Беларусі. Вось, а зняволеныя працуюць у дзве змены: першая змена з 8:30 до 17 гадзіны, 6 дзён на тыдзень, а другая з 17 до 22 гадзіны, 5 дзён на тыдзень. І вось яны нібы там шыюць вайсковую форму для расейцаў. Мне цікава просто даведацца, ці можна ў гэтым выпадку, ну, вось гэта ж, я хацеў сказаць, адмовіцца ад гэтага, но разумею, што так не адбудзецца, то бок можна нейкім чынам яшчэ паспрабаваць нешта павыдумляць, каб не ісці на гэтую працу, але тут такі момант, што, ну, гэта прымусовая праца. Гэта вось зноўку пра тых рабоў, пра якіх мы казалі трошкі ранейшы ў нашым вечаровым стрыме. Насколько я помню, по-моему, Наталья Херша тогда отказалась шить тогда, по-моему, для ОМОНовцев, для кого-то. Вот то, что она постоянно была, ее бросали в ШИЗО тогда, да, и ей добавили срок, там и перевели тогда в тюрьму или что-то такое. Насколько я знаю, что и Полина Шаренда Панасюк, она отказывается, почему она тоже не вылазит все время из СИЗО. То есть, да, это здесь приходится выбирать. Или, ну, колония, как бы там ни было, когда ты в отряде и ходишь на работу, это все-таки намного легче. Или ты попадаешь в постоянное ШИЗО, постоянные карцеры, здзекаванне. Естественно, конечно, у тебя никаких ни передач, ни звонков, там ничего. То есть ты оказываешься в таком концлагере, ой, в очень жестком концлагере, и особенно мы знаем, сколько молодых тоже девочек оказалось после всех этих протестов, поэтому все это очень тяжело. Да, Давай, вот тебе белорусская жена, которая и покладистая, и так далее, и тому подобное. Надо растить рабов, которые будут покладистые, будут работать на Лукашенко, на его шпица, на его семью, ничего не говорить, радоваться, кланяться и за миску похлебки. Так і ёсць. Ну, напрыканцы давайте нашага стрыму паглядзім яшчэ на гэтых расійскіх ёлпаў, якія зараз адсвяткавалі, адкрылі памятнік Сталіну і адсвяткавалі Сталінградскую бітву. Ну, просто гэта жах, таму што, ну, помнік Сталіну, таму чалавеку, які з'яўляўся, вось, можна сказать так, бенефіцарам усіх гэтых рэпрэсій, якія адбываліся ў савецкія часы, і вось адкрыць помнік Сталіну. Ну, яны там яшчэ і што яны зрабілі? Яны перайменавалі Волгоград у Сталинград. Гэта тоже нейкі трэш. Ну. Знаешь, вот я в молодости, когда началась эта перестройка, гласность, да, и стали доступны книги Солженицына, Варлама Шаламова. Варлам Шаламов, если кто-то не читал, это очень, конечно, тяжелое чтение, но я думаю, что те люди, которые его прочитали в свое время, они никогда вот в этой толпе стоять не будут. И вот мы тогда все время про это разговаривали, молодые, что ну как же так? И спрашивали там у родителей, у дедушек, у бабушек, а как вы вообще это допустили? Вот как вы в этом жили? То есть, ну это же не в один день, вот так вот щелк, да, и начались эти репрессии, миллионы людей в концлагеря, расстрелы и так далее. И нам это было непонятно, эти доносы и все остальное. Как это можно было допустить до этого? Но я никогда не думала, что вот так вот по кругу пройдет моя жизнь, и вдруг я окажусь вот в этой действительности, да, вот за 30 лет от людей в Советском Союзе все прекрасно понимали, что такое власть. Не было, все смеялись, там рассказывали анекдоты про того же Брежнева, Андропова и так далее. Да, было тоже и КГБ, и репрессивная машина, но люди прекрасно понимали, где они живут, и относились к этому так. Всегда на кухнях разговоры были открыты. И вот здесь вот что с этими людьми стало, да? Как будто, как сказала моя дочка, над Россией какие-то инопланетяне что-то распыляли все эти годы, вот несколько лет, и вот это вот все перешло в то, что мы увидели в прошлом году. Наконт распылення нейкіх хімічных сродкаў, гэта смешна, таму што просто момант такі. Не, я не толькі пра гэтых галубей, я яшчэ і пра тое, што памятаю, што 20-м годзе, калі кавід панаваў, вось, то тады яны ж казалі пра тое, што гэта ўсё з-за вышак 5G, а потым казалі пра тое, што гэта з'яўляецца з-за хімтрэйлаў, а гэта яны так проста кампенсацыйны вось гэты след, які заставаўся ад пралёту самалётаў, яны вось гэта трактавалі, нібы гэта нейкі хімтрэйл, то есть то бок такім чынам вось спрабуюць хіміяй нейкай пасыпаць там землі, каб нешта здарылася дрэннае. Гэта просто смешна. Нібы з-за гэтага хварэлі людзі. Што ж, у нас скончыўся наш вечаровы стрым сённяшні. Я нагадаю, што мы у гэтым стрыме збіраем грошы на набыццё аўтобуса для беларускіх ваяроў, якія зараз абараняюць Украіну ад акупантаў з боку Расіі. У апісанні да відэа на YouTube знаходзяцца рэквізіты дабрачыннага фонду Хелен Мінскай, куды вы можаце ахвяраваць свае грашовыя сродкі, зрабіць свой унёсак у перамогу Украіны над рашысцкай агрэсіяй. І што ж, не забывайце подписываться на канал Радио 97 и канал Веронікі Мішанкі. Такім самым гэтак жа вы дзяліцеся гэтым відэа, каб YouTube лепш прасоўваў наш кантэнт сярод гледачоў. З вами быў вядоўца Радыё 97 Макс Моррисон і сябра партыі «Народная грамада», паплечніца Мікалая Статкевіча Вераніка Мішанка. Жыве Беларусь і слава Украіне! Жыве вечна! Героям слава! І сустракаемся заўтра а 19 гадзіне па менскім часе на YouTube канале Веранікі Мішчанка. Таму вы знаходзьце у пошуке на YouTube, ці я зараз дадам яшчэ спасылку на канал у апісанне да гэтага відэа, а таксама да супольнасці на YouTube будзе размешчана спасылка на новы стрым ужо на заўтрашні. Таму сустрэнемся заўтра. Всё, да пабачэння.